У Беларусі 21 гадзіна, а значыць у эфіры «Аб'ектыў», агляд галоўных навінаў. З вами Ярослав Стешык. Запрашаю. Мітынгі забароненыя, але выбарчая кампанія ідзе. Грамадзяне кормяць птушак і ставяць подпісы. И судебные, исполнительные, верховные власти. Все полностью надо менять. Надо менять и Конституцию, вернуть ее в прежнее состояние, чтобы не было такое. Я правлю сколько хочу. Сотні беларусаў сталі ў чаргу, каб падпісацца за супернікаў Лукашэнкі. Беларусь – краіна салаўёў. Вядома, каля 10 асноўных кален, якія амаль у ўсіх сустракаюцца. Пульканье, раскат, лешына дудка, гусачок, пералёт зязюлі. Інтэрактыўная мапа птушак бацькаўшчыны. А пачынаем з сумнай навіны. На паўночных могілках пад Менскам развіталіся з рэжысёркай Любоўю Зямцовай. Маладая беларуская дакументалістка загінула ў аўтакатастрофе разам з калегамі. Апошні праект, над якім працавала Люба, называўся «Невядомая Беларусь». Серыя пра гомельскіх валанцёраў, якія дапамагаюць медыкам змагацца з каронавірусам, засталася няскончанай. Она была любовью во всех проявлениях. Она любила всех вокруг себя, делилась этим. И очень жаль, что ее не стало. Очень жаль. Любы было очень много идей. То есть она просто у нее было столько мыслей, она настолько была неравнодушна ко всему, что происходит, и настолько любила людей. Ёйны вобраз, ёйная душа будзе заўсёды з тымі людзьмі, якія хочуць ствараць дабро і дапамагаць іншым людзям. Я знаю, что моя Любаша жива, просто она, как я бабушке говорю, просто Любаша уехала в командировку, в длительную командировку. Рэдкая з'ява для Беларусі. Людзі гадзінамі стаялі ў чэргах, каб аддаць свой подпіс за кандыдатаў на прэзідэнта. Ініцыятыўныя групы супернікаў Александра Лукашэнкі зладзілі пікеты не толькі ў сталіцы. Будзем шчырыя, падобнай выбарчай актыўнасці не было ўжо з 2010 года. Юлія Лабанова распавядзе, што прымусіла людзей праявіць свой грамадзянскі абавязак. Незважаючы на пандэмію каранавіруса, на плошчы ля камароўскага рынка ў сталіцы не бывала шматлюдна. Шэраг ініцыятыўных групаў распачаў збор подпісаў за вылучэнцаў на прэзідэнцкія выбары. Каб падтрымаць патэнцыйных кандыдатаў, людзі станавіліся ў даўгія чэргі ажно ад выхаду з метро плошчы Якуба Коласа. Падтрымаю тых кандыдатаў, которые ідуць супраць сістэмы, которые не находятся, не являются системной позицией. Показать какую-то свою гражданскую позицию, в том числе показать, что поддерживаем альтернативных кандидатов, не только одного, который у нас последние 26 лет. И судебные, исполнительные, верховные власти. Все полностью надо менять. Надо менять и Конституцию, вернуть ее в прежнее состояние, чтобы не было такое. Я правлю сколько хочу. Уже на падыходзе да рынкавай плошчы Сергея Тихановскага, аўтара папулярнага блогу «Страна для жизни», абступілі прыхільнікі. Ён прыйшоў сустрэцца з патэнцыйнымі выбарнікамі замест зарэгістраванага вылучэнца, сваёй жонкі Святланы Тихановскай, а таксама выказаць салідарнасць з заштрафаванымі да асуджанымі на сотни активистами. Я не зову людей на выборы. Я сейчас зову людей оставить свою подпись за честные выборы без Лукашенко. То есть когда-то в Беларуси, может быть, в следующем году будут честные выборы. Нам нужно знать, сколько людей есть, сколько готово нас поддерживать и готово оставить свою подпись, сколько готово действовать.
Выкарыстаць дзейны этап выбарчай кампаніі, каб легальна праводзіць пікеты без дазволу ўладаў – нязменная стратэгія Мікалая Статкевіча. Беларусы, выходзьце, нішто вас не ратуе. Не нейкі там кандыдат, ні герой, ні Расія, ні Захад. Толькі мы самі. Прыйдзецца рабіць усё самім. Выходзьце да нас, далучайцеся. Пакуль это бяспечна. Адзіны зарэгістраваны з 30 гэтак званых кандыдатаў пратэсту Статкевіча Уладзімір Непомняшчых. Сваіх падпісантаў ён агітуе за байкот. В том случае, если Лукашенко не снимет свою кандидатуру и Ермошина останется на этой должности, я призываю людей не ходить на выборы, чтобы участки были пустыми. Только так мы сможем смести эту власть. Близ рынку працавалі прадстаўнікі іншых патэнцыйных кандыдатаў Віктара Бабарыкі і Валерыя Цапкалы. Уласны пікет зладзіла сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі Вольга Кавалькова. Ейны былы супернік у гэтак і незавершаным вылучэнні адзінага кандыдата ад апазіцыі Юрый Губарэвіч правёў пікет у Берасці, дзе не сціхае пратэст супраць акумулятарнага заводу. Нават у дождж на галоўнай плошчы гораду сабралася каля сотні чалавек. Мы не ставим за мэтай збирать подписи, бо подчас коронавируса это не то, что нереально, это еще и злочинно. Это разносить заразу по квартирах. Но информаційні пікети, на яких ми можемо розмовляти з людьми, показувати певні інформаційні матеріали, збирати підписи за перенос виборів, це одна з наших головних метод, ми будемо проводити. Красивий політик. Девочки, не проходите мимо, у нас сегодня кампанія по збору підписей. Збор подпісаў у горадні напярэдадні распачаў і патэнцыйны кандыдат на прэзідэнта бізнесовец Сергей Чэрачань. Агулам вылучэнец распавёў пра сабраныя пакуль 3000 подпісаў. Мы сейчас занимаемся тем, что хотим показать людям, что есть адекватные люди, адекватная команда. Что мы хотим вести нашу страну в новую Беларусь. И мы этим сейчас и занимаемся. Мы занимаемся командным строительством. Чем больше нас будет, тем больше шансы на то, что в Беларуси пройдут изменения. Пікеты разам са збором подпісаў працягнуцца до 19 чэрвеня. На наступным тыдні анансаваная сустрэча ў Слуцку з Сергеем Тихановскім у панядзелак і мітынгі пікеты кандыдата пратэсту ва ўсіх буйных гарадах у наступную нядзелю. Юлія Лабанова, Белсад. У адміністрацыю Александра Лукашэнкі звярнуліся гарадзенскія працаўнікі хуткай дапамогі. Медыкі незадаволеныя даплатамі за працу з каронавіруснымі хворымі. Яны патрабуюць улічваць агульны час працы у адпаведнасці з красавіцкім указам кіраўніка дзяржавы. Пра гэта паведаміў адзін з кіроўцаў медычнай брыгады. Паводле звестак Міністэрства аховы здароўя, за апошні дзень у Беларусі коронавірусам заразіліся 954 асобы. 5 пацыентаў памерлі. З пачатку эпідэміі афіцыйная лічба інфікаваных перавысіла 36 тысячаў. Ахвярамі інфекцыі, паводле Мінздароўя, сталі 199 чалавек. Праект пра памерлых ад COVID-19 у Беларусі стварылі актывісты моладзевага блоку. На адмысловай старонцы «Рэквіум па загінулых ад каронавіруса» публікуюцца біяграфіі і ўспаміны пра ахвяраў эпідэміі. Там ужо паўсотні чалавек. На двары травень, а значыць, па ўсёй Беларусі пачынаюць спяваць салаўі. Такім чынам самцы заклікаюць самак стварыць сям'ю. А людзям часам варта пайсці ў лес або ў парк, выключыць усе гаджеты і дэвайсы і паслухаць, як праз птушак спявае сама прырода. Але спачатку можна знайсці салаўінае месца з дапамогай інтэрактыўнай мапы. Як, распавядзе Наста Каханович. Штогод напрыканцы вясны грамадская арганізацыя ахова птушак бацькаўшчыны стварае інтэрактыўную салавіную мапу Беларусі. Людзі самі пазначаюць месцы, дзе чулі гэту пеўчую птушку. Згодна з мапай, менчукі найчасцей чулі салаўя ў Лошыцкім парку. Дык ідземце паслухаем звычайную птушку з надзвычайным голасам. Песня салавя вельмі багатая. А песня вельмі спецыяльная, да. Яна, па-першае, яна вельмі гучная. Наверное, самая гучная з усіх наших птушак. У розных птушак з розных раёнаў. Песня складаецца з розных элементаў. І гэтыя элементы могуць рознай паслядоўнасці быць. Якія ёсць элементы вот у салаўя? Я так і разумею, што гэтыя элементы называюць арнітолагі каленамі. Яны маюць сваю назву. Так, вядома, каля 10 асноўных кален, якія амаль у ўсіх сустракаюцца. Гэта пульканье, гэта раскат,
Гэта лешына дудка, гусачок, пералёт зязюлі. Каленамі называюць добра вылучальныя элементы салаўінай песні. Спеў складаецца з самых розных каленаў, высвістаў, траскатні ці працяглых трэляў. Напрыклад, у нашых салаўёў з Чэрвеншчыны я чуў цікавы такі у іх элемент ёсць, хорк-хорк, такі як у слонкі, у вальшніпа. І больш ніякіх нідзе не чуў, ні ў інтэрнэце не знайшоў, ні ў беларускіх іншых салаўёў няма. Салаўі пачынаюць спяваць пасля 8 вечара і могуць працягваць усю ноч. Гэтую птушку можна пачуць ледзь не на кожным узлеску ля ракі. Гарадскім жа людзям давядзецца шукаць гэтыя музыкі ў парках. Працягне спяваць салавей да канца чэрвеня. Наста Каханович, Белсад. Батэ чэмпіён ужо ў 4-й раз. Барысаўская футбольная каманда ў дадатковым часе з мінімальнай перавагай перамагла берасцейскае «Дынама» ў фінале Кубка Беларусі. На сталічным стадыёне «Дынама» гэты трафей не разыгрывалі ўжо 8 гадоў. З моманту, калі арэна закрылася на рэканструкцыю. Антураж футболу падчас пандэміі ў наступным сюжэце. Беларускі футбол працягвае супрацьстаяць каронавірусу, хоць той патроху бярэ сваё. Пацверджаныя выпадкі ёсць у гульцоў дзвюх камандаў. Яшчэ ў некалькіх клубаў падазрэнні на COVID-19. Але турніры не спыняюцца. Сёння фінал Кубка краіны «Батэ» супраць берасцейскага «Дынама». Каб не ствараць залішняй масавасці, у продаж запусцілі толькі 25% білетаў ад агульнай умяшчальнасці стадыёну. Гэта ўсяго каля 5 тысячаў квіткоў. І выглядала на тое, што распрадаць іх удалося. Чым людям займацца? Хоть ходят на стадион, да, дыхают вольным поветром чистым. Была такая болезнь грипп, была болезнь, называли пневмония, воспаление. Сейчас называется коронавирус. Он же, я так понимаю, был новая болезнь, она будет всю жизнь. Зачем вас что-то останавливать? Не надо ничего останавливать. У нас здоровая команда. Так что «Динамо Брест» чемпион. Выходзіць з самаізаляцыі пачалі і вядомыя футбольныя блогеры. Футбольный блогер Александр Ивулин. Рабат. Держи. Саша, ты мне не доверяешь? Мне кажется, если бы не вся эта ситуация с коронавирусом, стадион «Динамо» был бы забит под завязку, это 100%. Но хочется верить, что люди соскучились по футболу и будет прям вообще пушка. Заруба такая, что ай-яй-яй. Даволі сумны матч скончыўся неверагоднай канцоўкай. Батэ забіў на апошняй хвіліне дадатковага часу і стаў уладальнікам Кубка краіны. Дзяніс Ганчаренко, Белсад. І ў працяг спартовай тэмы. Карнавальны настрой, рытм фітнесу і неверагодна мілыя альпакі. У такой атмасферы на прыступках уласных дамоў жыхары Лондану удзельнічаюць у дабрачынным фітнес-марафоне, захоўваючы бяспечную дыстанцыю. Арганізатар імпрэзы, уладальнік аднаго з мясцовых фітнес-клубаў Саймон Гарнер, гэткім чынам плануе назбіраць як мінімум 5000 фунтаў, каб перадаць іх у арганізацыі, што дапамагаюць медыкам. І не толькі. Фітнес на карантине без комментара.